Стрим Єврорадіо у прямому ефірі. Кольона протестуючих з МТЗ у дадений момент зустрілася на перекрижуванні каля площі Перемоги з остатніми протестуючими. Гэта просто невероятно. Бачите что-нибудь в цене? Павел, чи ви мене чуєте? Всі по дорозі. У дадений момент супольна кольона протестуючих з МТЗ і остатніх громадян рухається у сторону центра. Неўзабаве, мусіць, яны будуть на станції метро Кастрычніцкая.
Натовп на площі Перемоги витягнувся амаль у амаль не 3-кілометровий ланцюг. І навіть зараз праз 2 хвилини руху натовпу просто не видно його кінця. Там еще электротехнический. Протестующие скандируют лозунги «Можем, верим, переможем», «Уходи». Так само лозунг супрацовників Мінського тракторного заводу МТЗ. Колонна протестующих потиху наближается до цирку. Да, конечно. Зараз, поважані глядачі, ви своїми очима побачите, якої довжині і ширині цей ланцюг незгодних.
если будешь не обязан. Миша, ты снимал видосики? Нарешті людський натовп дійшов до цирку. І невідомо, що буде зараз. Ті не пойдуть наперед угору, ті застануться на місці. Зараз поглядимо. Нагадаємо, що буквально праз кілометр знаходиться адміністрація президента Республіки Білорусь. Я ще раз нагадаю, що це абсолютно мирна акція протесту. Люди супольно з колективом працівним Мінського тракторного заводу долучилися одно до одного на перекрижуванні біля площі Перемоги, і вони почали рухатися у сторону центру, у сторону метро Костричницької. Люди протягують рухатися далі. Так само вони зустрілися з дівчинами, які проводили акцію за мир з квітками в руках. І людей стало ще більше. Скажіть, коли ласка, а що це у вас за полотнище в руках? Що воно символізує? Магчыма, зараз натоўп сустрэнецца і з міліцыяй. Верагодней за ўсё. У натоўпа ўвогуле не відно, не бачно ні пачатку, ні канца. Гэта просто неверагодна.
Да, поважаныя сябры, здаецца, што сёння у нас будзе плошча, але абсалютна і цалкам мірная. Вельмі цяжка даць вам поўную карцінку, таму што людзей вельмі шмат. Але мы паспрабуем. На дадзены момант гэта выглядае так. Дарэчы, сілавікоў на плошчы не відаць. Стаіць толькі адзін супрацоўнік ДАІ, які хутчэй за ўсё проста рэгулюе рух. Такого, шановне господарства, у Беларусі яшчэ не было ніколі. Дарэчы, цікава, куды зараз пойдзе натоўп, таму ёсць у яго два выбары. Гэта ці рушыць улева да адміністрацыі, ці ісці прама на паштамт. Дзесьці ў канцы калоны людзі скандзіруюць «Уходи», а ў пачатку МТЗ. Але можна быць упэўненым, што гэтыя людзі зараз разам. Ля адміністрацыі прэзідэнта зараз знаходзяцца супрацоўнікі праваахоўчых органаў. І таму, каб не уступаць у канфрантацыю, людзі пайшлі прама. Паважаныя сябры, ведаеце, нават змакрэў, бегаючы туды-сюды, таму вельмі прашу вас ад імя
Еўрарадыё за наши змаганні, за нашу працу. Калі ласка, подписывайтеся на наш YouTube канал, на наш Telegram, калі вы яшчэ не подписаліся. І таксама заходзьце на сайт Еўрарадыё, хоць ён нават зараз, магчыма, і недасяжны. Дзякуй вам вялікі. Людзі паспяхова перайшлі перакрыжаванне на незалежнасці. І зараз, сябры, яны набліжаюцца да паштамта. Яшчэ раз нагадаю, шановныя сябры, калі ласка, подписывайтеся на наш канал YouTube, на наш Telegram, таксама у ВКонтакте. І не забывайце наведваць наш сайт таксама. Хаця, магчыма, зараз ён будзе недасяжны. Але ўсё ж. Калі вы бачыце нават увесь гарызонт наперадзе, у людзях, людзі як мурашы. Гэта абсалютна небывалая акцыя салідарнасці ў Беларусі. Суполка, якая ўтварылася буквально за хвіліну 30 на перакрыжаванні каля плошчы Перамогі. Нема ніякіх пагромаў, няма вандалізма. Толькі усмешкі на тварах людзей і агульная мэта. Сілавікоў пакуль што мы не наблюдаем. Але, магчыма, каля дома ўраду нас. Мы працягваем наш стрым, на жаль, па тэхнічных прычынах мы вымушаны вельмі часта перарывацца. Але да апошняй хвіліны мы будзем з вами разам, паважаныя гледачы, будзем весці наш стрым з вуліц Мінска, якія сёння ахоплены адзінай мэтай, шчасцем, усмешкамі і патрабаваннямі, якія людзі хацяць, каб яны збыліся. Зараз мы паспрабуем прабегчы крышачку наперад, каб узнаць, што нас там чакае. Нагадаю, зараз мы находзімся каля будынку КДБ. Але каля будынку КДБ стаіць толькі адзін супрацоўнік, абсалютна мірны супрацоўнік ДАІ, які рэгулюе рух, і у цалкам усё добра. Крышачку монотоннай карцінкі, сябры, я спрабую прабегчы наперад, каб узнаць, ці ёсць наперадзе кардоны праваахоўнікаў. Людзі ідуць нават насустрач пратэстуючым. Гэта нейкая няспынная стужка.
Правила дорожного руху мы не порушаем, переходим только на зеленый свет, коли нема протестующих на дороге. Я лічу, поважаныя сябры, што трэба яшчэ крышачку наперад прабегчы. Таму што можна быць упэўненым, што людзі будуць крочыць і крочыць наперад да дома ўраду. І таксама можна быць упэўненым, што не пачнецца забойстваў, не пачнецца вандалізму, таму што сярод пратэстуючых шмат жанчын, таксама дзяцей і мужчын, усіх жыхароў нашай краіны, якія не хацяць гвалту, а хацяць магчыма нейкага выбару ці усіх тых патрабаванняў, якія яны выказваюць. Дарэчы, перад галоўпаштамтам няма звычайных ланцугоў праваахоўнікаў, якія былі тут апошнія 5 дзён. Стаіць зноў жа супрацоўнік ДАІ, які проста рэгулюе рух. Не будзем загадваць наперад, шаноўныя сябры, але можна сказаць, што сёння праваахоўныя органы, сілавыя структуры з народам. Шановныя сябры, пакуль натоўп мяне не заглушыў, нагадаю вам, хто яшчэ не падпісаны на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, калі ласка, падпісвайцеся. Заходзіце ў нашу суполку УКонтакце. Нам вельмі важна ваше меркаванне, вашыя прагляды. І мы працуем дзеля вас. Дзякуй вам вялікі. Агульны народ, агульная краіна, скандуюць пратэстуючыя. І гэта сведчыць аб іх жаданні не быць сепаратыстамі, не быць вандаламі, а мірна дабівацца сваіх мэтаў. Столькі кветак, столькі паветраных шароў белага і чырвонага колеру не было на праспекце ўжо вельмі многа гадоў. Бачым калег са СМІ, з онлайнера, таксама з Радыё Свабода яны праходзяць міма нас. Сёння, здаецца, усе СМІ Беларусі апынуліся каля дома ўраду і каля глаўпаштамта. Зараз паспрабуем зноў паказаць вам, ну іх нават немагчыма ўбачыць іх канец, таму што Шніцкай плошчы. А галава калоны ўжо каля дома ўраду.
Калі гэта не адзіны моцны народ, сябры, то што гэта? Адкажыце мне, калі ласка. Хлопцы і дзяўчаты, жанчыны і мужчыны Беларусі, падлеткі і сталыя людзі, усе сёння разам тут. Па правым боку мы можам бачыць красны касцёл і Купаловцы, спасибо вам за поддержку! Не ведаю, да каго звяртаюцца пратэстуючыя ў хадзі, але патрабуюць яны вельмі настойліва і, паўтаруся, мірна. У пераходзе да плошчы Леніна мы бачым таксама абсалютна мірна знаходзячыхся ў арцы. І натоўп прайшоў красны касцёл і рушыць наперад. Вось такія плакаты зараз нясуць у галаве Калёны. Можаце пабачыць самі. Здаецца, трыбунал не самы папулярны лозунг, таму што большасць натоўпу яго не падтрымала. Але людзі працягваюць крочыць наперад. І вось, паважаныя сябры, пратэстуючыя ўсё ж такі пераходзяць дадому ўраду. Праз 10 год, ведаеце, зноў і зноў сёння ўсё мусіць быць мірна. Будзем спадзявацца, што пратэстуючыя будуць і далей паводзіць сябе цалкам мірна. Дарэчы, на плошчы каля дому ўраду ўжо стаіць пажарная машына. Вы просто паглядзіце на гэта.
Уся площа заповняється протестуючими. Наперадзе каля дзвярэй да дома ўраду ідуць прадстаўнікі мінскага трактарнага заводу з банерам «Не народец, не овцы, не быдло, а мы супрацоўнікі МТЗ». Не вельмі добры ракурс, шаноўныя сябры. Можа, зараз зменім. Выбачайце, калі ласка. Нагадаю, гэта яшчэ не ўвесь натоўп. Яшчэ ў пачатку праспекта ідуць людзі, цягнуцца з Кастрычніцкай плошчы. Людзі выйшлі да дома ўрада і скандуюць разгавор. Магчыма, яны хацяць выклікаць кагосьці з прадстаўнікоў урада ці нават самого кіраўніка Беларусі. Паглядзім, што будзе далей. Нагадаю, нават па дарозе за пратэстуючымі свабодна рухаецца грамадскі транспарт. Людзі дазваляюць праязджаць грамадскаму транспарту і паводзяць сябе абсалютна мірна. Пратэстуючыя спыніліся каля дома ўраду на дыстанцыі каля 70-100 метраў і не ідуць далей. Гэта яшчэ раз сведчыць аб іх добрых намерах. Невядома, хто к ім выйдзе, ці гэта будзе ўрад, ці гэта будуць сілавікі. Хацелася, каб першае, каб гэта быў урад. Как раз с интернетом работает. Зашли к дедушке. Где? Я а он что, когда ты придется подтверждение, которое я думаю, Паважаныя сябры, на плошчы няма сілавікоў, толькі асобныя праваахоўнікі